Усё, медведь. Кабзда табе. У мяне дзіда ё. Вось. Мы можам рабіць. Глядзіце, глядзіце. Супер прыём. Ха! Але толькі на зараз. Ой, усё, мы стаміліся. Нам прыкладна яшчэ тыдзень адпачываць пасля гэтага. Вось. У выніку атрымалася вось даволі папулярная гульня. Мне вось з-за гэтага яна была ў асноўным цікава. Як ідэя. Але пагуляць я літаральна атрымаў першыя два скрымеры, я нават да чужого не дабраў. A few moments later. Ау. Ваўкі вывяртаюцца. Да вы ачмурэлі. Воўк набажаўся мядзведзя. Літаральна мне не хапала аднаго патрону? Кабзда. І ты уйдзі адсюль. Десяти. Мясо да халеры, скуру. Мы за 30 хвілін здымем. Давайте заберем из яго скуру. Идем мы бадёбра? Бадёбра. Бадёра. Что такое сегодня? Идем мы сегодня бадёбра. И что ты будешь рабіць? Подкралася бадёбра, гэта вядомая. Ах ты ж паскуда, ты гульня. У мяне тут было шмат скур ваўкоў. Я чакаў, пакуль яны высохнуць. Усе мае скуры, якія тут былі, яны просто зніклі. Вітаю, воўк. А калі ты памёр тут? А, я ж забыўся, у меня ж там есть скура. Скура мядзведзя. Можна скінуць таксама. Свежая скура з чорнага мядзведзя. Блин, я ж не магу яе кудысьці яшчэ пакласці. Она павінна на падлозе паляжаць. Трэба Google актывировать. Дык у мяне няма ключа, каб яго актывировать. Ён у мяне не лицензионны. Расследование по справе нашей зниклой каштоўнасці працягваецца. Калі ласка, свяжитесь з зайцом Томасом, передайте ему всю информацию, якая у вас есть. Рада парафіі. Што хавае пастор Санта? Нашыя скуры ад ваўкоў. Вось што ён хавае, гэта дакладна. Схавайце свае рэчы, каб не знайшлі, іх не адабралі. Добрая падказка ў гульне. Своечасовая. Не дам я персики, мои персики. Передаем. Все. Я не ведаю, что забяруць, але мне ўсё настолькі патрэбна, што я бы не рызыкаваў. Только не говорите мне, што яны у нас яшчэ адзін адбяруць. Гэта будзе кабзда. Камень с собой возьмем. Может, камень не отберут. Нават 3. Оп. 2. Давайте попьем гарбаты альбо нешта такое. У нас не тое, каб... А дзе мядвежья скура? Стары, ты що робіш? Ну все, не мінус і мядзведзя скура наша. Высушаны вантробы толькі засталіся. Трэба да мастка ісці. Воўк, адыдзі. Вітаю, зайцатрусы. Варагоз не бачылі? Это вы оленя забілі? Так, яны на мяне баяцца. Добра, я не ведаў, што яны памятаюць увогуле. Плёткі пераказваюць, танкін такі. Вось там ходзіць адбіты, у трусах бегае па снезе. Мы хоць хутра носім, а гэты прыдурак. У яго ў адной руцэ рэвальвер, у другой рагоз. Лось, у тебя ўсё ў парадку? Лось? Мне падаецца, ён замёрз. Эй! Воу, цішэй. Ты што робіш? Упс, выбачай, Канада. Ён сам на мяне напал, я не виноваты. Я не упэўнены нават, это у маім выпадку гэта... О, блин, да што такое? Психанул. Подобрал, як у тым меме з документами. Какие нахер вас и ваши проекты. Ладно, не будем марнаваць на гэты час. Один лось, якога мы тут знайшлі, і той памёр. Самастойна. Стрэліў сабе ў галаву са стрэльбы. Уявіце сабе. Не дзіўна, што яны тут знікаюць, іх тут няма амаль. Лось Кабэйн. Это ж я не магу выкарыстаць, так? Я не працую. Я папрацую? Угу. Я тады не праверыў яшчэ одно месца. Давайте выйдем з ліфта.
А мы її навіть з собою забираємо, які ми. Такое вообще у хату, що з собою. Може вже лепей у самой шахті буде сховатися. Альбо коля я уходу. Какая холера. Якая холера? Не хистаецца зусім. Лось, калі што, паслізнуўся на гэтым мастку і выстрэліў сабе ў галаву. Трэба, каб нашы варыянты гісторыі супадалі.